Жураўліны крык, частка 15. Учуўшы далёкую, знаёмую па тэму нямецкага кулямёта, Карпенка рвануў дзверы і зычным голасам, здольным узняць полк, закрычаў старожку: «О, ружо!» Глечык і свіст, жмурачы заспаныя вочы, на замурзаных нямытых тварах кінуліся. Свіст прасонку не мог трапіць у рукаў шыняля, няспрытна распінаў яго і так выскачыў са старожкі, няўцямна азіраючы абшар. Аўсеяў бліснуў сполахам, на раптоўна збялелым твары хуценька скочыў траншею і прытуліўся ў ячэйцы. Карпенка тым часам таксама заняў сваё ўкрыццё і палязгаў затворам, зараджаючы кулямёт. Нейкі час яны ўсё чакалі, баючыся патрывожыць цішыню, але наперадзе не было нікога. Тады трывога пакрысе уляглася, байцы агледзеліся, пачалі меркаваць, і Карпенка, успомніўшы пра знікненне Пшанічнага, гучна і злосна вылаяўся: «Дзе Пшанічны, д'ябальская морда, што гэта такое?» Свіст і Аўсеяў, якія ўпершыню ўчулі, што прапаў баец, здзіўлена паглядзелі на старшыну. Гэтая падзея з Пшанічным непрыемна ўразіла іх, але трэба было сачыць за дарогай, бо чулі яны, там здарылася нешта важнейшае. Абапіраючыся рукамі аб не дужа высокі ўскраек акопа, старшына пільна узіраўся ў туман і злосна думаў пра гэтага Пшанічнага, няўмеку фішара, які маўкліва сядзеў у полі, не падаючы ніякага знака, і пра тую невядомую падзею наперадзе, што прарвалася стрэламі. Карпенка не сумняваўся, што ў вёсцы ўжо немцы, ён толькі не ведаў, калі яны пакажуцца з туману, і баяўся, каб фішар, заснуўшы, не трапіў у іхнія рукі. На якое там стойкае супраціўленне гэтага няўмелага байца-вучонага камандзір і не спадзяваўся, ён палічыў бы за лепшае, каб той проста цяпер уцёк да сваіх. Але фішар не бег, і яшчэ праз трохі часу на пераездзе пачулі далёкае фыркатанне матацыклаў. Карпенка зірнуў на свіста, які, бяспечна высунуўшись з акопа, азіраў дарогу, на Аўсеева, што нізка прыхінуўшыся да бруствера, і таксама ўпіўся ўдалячынь. Глечыка за рогам старожкі яму не было відаць, і старшына ўладарна скамандаваў: «Увага! Да мяне не страляць! Замры!» Ён і сам прыпаў да прыклада свайго дзегцяра, па-драпежнаму самкнуў над пераноссем шырокія густыя бровы і напружана сцяўся. І ў той час усе пачулі, як на пагорку затахалі рэдкія адзіночныя стрэлы, і з туману выпаўзлі матацыклы. «Нашто, не разумеючы, чаму не ратуецца фішар?» — закрычаў старшына. «Цікай давай, эх ты, раззя!» Ён не дакончыў свайго папроку, бо стрэлы ў той час сціхлі, а матацыклы шыбавалі сабе далей. Карпенка чакаў, што фішар можа яшчэ выбежыць у нізінку, а пасля ён стаў думаць, што баец стоіцца, прапусціўшы немцаў, але неўзабаве грыўнуў адзінокі стрэл, які, відаць, адразу і затрымаў усю матацыклетную калону. Старшына здзівіўся, зусім не ведаючы, як разумець тое, і скамянеў збянтэжаны незвычайнай сутычкай, што разыгралася ў полі ля дзвюх закаржэлых бяроз. Яго вывеў з гэтай недаўменнай змярцвеласці пагрозлівы воклі свіста: «Ах вы, сабакі, я ж вам зараз уляплю!» Ён ухапіўся за свой ПТР, але было яшчэ рана, і старшына крыкнуў: «Стой, я табе уляплю!» Бранябойшчык незадаволена азіраўся, але паслухаўся і, відаць, зрабіў добра. Не прайшло і хвіліны, як ля бяроз выплылі з туману два бронетранспарцёры. Яны спыніліся ля пярэдняга матацыкла, нешта пастаялі і пасля цішэй, чым дагэтуль, відавочна асцерагаючыся, пачалі спускацца па дарозе ўніз. За імі рушыла чарада матацыклаў. Ужо зусім развіднела. Скрозь разарваны ветрам туман паказалася ўгары клочча невысокіх аблокаў, дзе-нідзе між іх густой звалачы сіратліва бліскалі прагалы блакіту. Карпенка зразумеў, што яно пачынаецца.
Транспарцёры нямала занепакоілі яго, але старшына сабраў усю немалую сілу свае натуры і толькі сцяў сківіцу. Каб ударыць пэўна і з карысцю, трэба было падпусціць іх як найбліжэй. І Карпенка вызначыў для гэтага рубеж на дарозе. Масток крокаў за 200 ад пераезда. «Свіст!» — гукнуў ён бранябойшчыку. «Глядзі, брат, пачнеш з задняга, чуеш?» «Будь спок!» — коротка азваўся Свіст, наводзячы на машыны доўгі ствол свайго ПТРа. Пераезд ціх. За лініяй чыгункі ў траншэі стаілася яго 4 абаронцаў. Заклапочаны, Карпенка ўжо не азіраў сваіх байцоў і не бачыў, як самотна зморшчыўся за рогам старожкі малады твар Глечыка, як засцярожліва стаіўся за брустверам Аўсеяў, як напружыўся за нацэленым ПТРам Свіст. Бегучы сюды, у траншэю, баец недзе згубіў пілотку і цяпер уцяў у плечы галаву, на якой ва ўсе бакі тырчалі яго абстрыжаныя льняныя віхры. Пярэдні транспарцёр яшчэ не дасягнуў мастка, калі з яго нечакана і глуха раздалося бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, і адразу ж на чыгунцы брустверы на даху старожкі яшчэ недзе ззаду, з імпэтнай лютасцю раскідваючы зямлю і трэскі, прагрукатала чарга разрыўных буйнакаліберных куль. Карпенка схамянуўся, калі на яго шчаку пляснула гразёю, але выцірацца ўжо не было калі. Падумаўшы, што ворагі заўважылі іх, старшына старанна прыцэліўся і даў першую доўгую чаргу. Скрозь грухат стрэлаў ён чуў, як побач звонка стукнуў свістаў ПТР, і на брані пярэдняй машыны бліснула злая іскрынка. Транспарцёр крутнуўся ўбок, тыцнуўся пярэднімі коламі ў канаву і стаў. Старшына адпусціў пад пальцамі курок. У той час другі транспарцёр выскачыў наперад. Зноў побач, балюча аддаўшыся ў вуху, грымнуў другі стрэл свіста, і машына, збавіўшы хуткасць, паволі спынілася. Матацыклы закруціліся на дарозе, былі растрывожаныя вадзяныя жукі, бязладна заляскаталі іх кулямёты, і кароткі імпэтны посвіст куль зноў скрамсаў паветра над пераездам. Карпенка хацеў крыкнуць Свісту, каб той хутчэй дабіў бранявыя машыны, але ён баяўся адарвацца ад кулямёта, каб не ўпусціць момант замяшання і не даць матацыклістам схавацца за транспарцёры. Жалезнай хваткай, сцяўшы кулямёт, ён біў па іх кароткімі і доўгімі чэргамі і, здаецца, зрабіў сваю справу. Праз якую хвіліну 2 ці 3 матацыклы ўжо кульнуліся ў канаву, адзін стаяў пасярэдзіне, пакінуты седакамі, толькі задні, спрытна завярнуўшы, памчаў па дарозе ўгору. Карпенка павярнуў ствол і, спяшаючыся, каб не празяваць яго, разы 3 націснуў спуск. Але матацыкл усё ж узляцеў на пагорак і, мінуўшы бярозы, выскачыў з-пад агню. Тады старшына адарваў ад пляча кулямёт і зірнуў у нізіну. Транспарцёр на дарозе ўжо гарэў, ахоплены мігатлівымі языкамі полымя, і слаў над полем хвост чорнага касмылявага дыму. Другі стаяў у канаве, задраўшы на абочыну доўгую плямістую скурынку кузава, нечым падобную на труну, а ўздоўж канавы адзін за адным уцякалі к бярозам немцы. Старшына зноў схапіўся за кулямёт, але дыск ужо апусцеў, і, мяняючы яго на зараджаны, камандзір азірнуўся на сваіх байцоў. Вітька Свіст робка біў запальнымі кулямі, стараючыся падпаліць другі транспарцёр. Зажыўленым натхнёным твараў высунуўся з акопа Аўсеяў, а за рогам, падзёўбанай кулямі старожкі, часта і нават неяк весела грукала і грукала вінтоўка Глечыка. Карпенка, не тоячы сваёй радасці, закрычаў: «Агню, агню давай, бі Аўсеяў, ядроны корань, палі гадаў!» І яны яшчэ білі ў нізінку па ўцекачах на пагорку, пакуль некалькі ўцалелых ворагаў не схаваліся за бярозамі. На дарозе ў канавах ля транспарцёраў засталіся нерухомыя целы, адна падбітая машына гарэла дымным, хісткім на паветры полымем.
Тады байцы зразумелі, што адбілі першую атаку, перамаглі, і вялікая радасць ахапіла байцоў. Свіст мудрагеліста вылаяўся, агледзеўся і з зухаватым выразам на вясёлым свавольным твары падышоў да Карпенкі. Радасна і стрымана усміхаўся у сваёй ячэйцы Аўсеяў. Недзе за старожкай з відавочнай неахвотай спыніў страляніну Глечык. «Вітька маладзец, дай 5», — сказаў Карпенка і з моцным поціскам страсянуў руку бранябойшчыка. А той, зяючы радасцю, на кірпатым твары тлумачыў. Разумееш, думаў па заднім, а калі пярэдні даў чаргу, рашыў не. Гад такой траскатні нарабіў, ужо думаў галаву прадзіравіць, но я яму проста ў лабаціну і звездануў. Халера, а мне пад самы ствол разрыўную усмаліў, ледзь вочы не заляпіў, казаў Карпенка, выціраючы рукавом запэцканы твар. Ну, цяпер уціхамірыліся. А я матацыкл падбіў, ставіў Аўсею, вунь што ў канаву зваліўся, мая работа. Яны трошкі выхваляліся, шчасліва радуючыся першай перамозе. Кожны быў поўны ўласных уражанняў, і ніхто не азірнуўся назад. Дзеля рога старожкі стаяў са сваёй драгункай сарамяжлівы Глечык. Невядома, як вытрымаў ён гэтае сваё першае выпрабаванне вайны, але цяпер у яго хлапечых вачах, звернутых да таварышаў, было сапраўднае шчырае захапленне. Старшына Карпенка, аднак, нядоўга радаваўся. Хутка ён успомніў Фішера, які нечакана стойка загінуў ля старых бяроз. «Глядзі ты, а вучоны наш трываў, не збаяўся», — сказаў старшына і нахмурыўся. Свіст і Аўсеяў паглядзелі туды, дзе ледзьве прыкметнай плямкай выдзяляўся ў ржышчы акопчык Фішера. Яны не сказалі нічога, толькі каротенькая самота варухнулася ў іхніх вачах. «А я на яго наракаў», — разважна сказаў Карпенка. «А ён маладзец, глядзі ты». Аднак кароткае захапленне, радасць хутка мінулася. Людзі аддаліся новым развагам, клопатам пра сваё хуткае будучае. Старшына ведаў, што неўзабаве трэба яшчэ чакаць немцаў, да ўжо куды большыя сілы, чым гэтыя, што былі пэўна разведкай. Ён загадаў Свісту, Аўсееву і Глечыку падрыхтавацца і сам пачаў набіваць патронамі 2 апусцелыя магазіны. Свіст адышоўся ў сваю ячэйку, стаў воддаль Аўсеяў, а Карпенка, прысланіўшыся спіной да сцяны траншэі, шчоўкаў у дыску патронамі і думаў. Неяк трошкі прыкра было камандзіру ад таго, што надоечы накрычаў ён на Фішера, што наогул не раз пагарджаў гэтым байцом, можа, нават зневажаў яго. Старшына ніяк не мог зразумець, як гэты інтэлігент-кніжнік наважыўся на такую самаахвярнасць, смеласць. І Карпенка, які ўсё жыццё паважаў людзей простых, зразумелых і рашучых, як ён сам, цяпер першы раз усумніўся ў сваёй праўдзе, адчуўшы, што ёсць яшчэ нейкая невядомая яму сіла, апроч сілы мышцаў і знешняй відавочнай рашучасці. Але дзе ж гэты Пшанічны? Няўжо ўцёк? Сам у сябе запытаўся Карпенка і пакруціў галавой, падумаўшы, што і тут ён правароніў, нечага не дагледзеў у чалавеку.